Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Снег і кветкі. Гэта сакавік, гэта вясна. Гэта свята, якое больш паўстагоддзя чырванее ў календарах. Са святам, дарагія жанчыны. Сардэчнае віншаванне з днём 8 сакавіка атрымала мінскі ўрач Марыя Аўсеевна Беркоўская. Яна заслужыла вялікую пашану. Яе ведаюць і любяць многія юныя мінчане. Вось ужо 20 год, як яна нястомна клапоціцца аб здароўі дзяцей. За сваю высакародную добрасумленную працу Беркоўская ўзнагароджана медалем за працоўную доблесць. Как хорошо уметь читать, не надо к маме приставать, не надо бабушку трясти. Прочти, пожалуйста, прочти. Хорошо, Галечка, садись. А что ты, Сережа, подаришь маме? Для многіх з вас сёлетні сакавік стаў радасным удвайне. Сярод кандыдатаў у дэпутаты мясцовых саветаў каля палавіны жанчыны. Гэта і настаўніца з Гродзеншчыны Алена Іванаўна Маніна, і кінарэжысёр Муза Канстанцінаўна Заслонава, і юная швачка з Магілёва Люда Ліпніцкая, і актрыса Гомельскага драматычнага тэатра Антаніна Георгіеўна Каменская. Сакавік — месяц падарункаў для жанчын. Здравствуйте. Вы отготовите подарки к 8 марта. Какой бы вы предложили нам подарочек? Я бы предложила трикотаж, потому что я сама очень люблю трикотаж, и трикотаж, по-моему, самый хороший подарок. Кожныя 2 мінуты з канвеера магілёўскай фабрыкі сыходзіць прыгожае і моднае паліто. Тут працуюць амаль толькі жанчыны, і шыюць яны толькі для жанчын. Ад трох да. Адным словам, можаце нам паверыць, што ў такім паліто кожная з вас абавязкова спадабаецца свайму бацьку, мужу і сябру. Вашему вниманию мы предлагаем брючный ансамбль. Он состоит из брюк, джемпера и жилета. Подарок я бы хотела получить красивую посуду. Дарагія сябры, гомельскі вакальны ансамбль «Рэчанька» віншуе вас з вясной.